Хвала Христу, прывітанне ўсім. Хочу з вами падзяліцца, па-свойму для мяне, канешне, гэта і труд, і радасць адначасна, планамі, што хачу распачаць чарговы ўжо семінар абнаўлення ў Святым Духу. Першы семінар мы правялі для моладзі, ён трываў падчас Вялікага паста. Шмат людзей тады трошку абуралася, чаму ўзрост быў абмежаваны да 30 год. Дык вось цяпер увосені будзе семінар 30+, назовем гэта так, для тых, каму ад 30 год і вышэй. Ну і ў двух словах, што такое семінар абнаўлення ў Святым Духу, навошта ўсё это праходзіць. Праблема ў тым, што вельмі часта мы, людзі як веруючыя, мы засяроджваемся толькі на знешніх рэчах. І это даволі павярхоўна. На знешніх практыках культа, традыцыйных, выконваць абавязкі нашыя, рэлігійныя, хадзіць на імшу і так далей. Ці ў гэтым ёсць жывая вера? Ці ў гэтым ёсць жывая прысутнасць Хрыста, Духа Святога? Ці праз гэта мы пазнаём Господа? Гэта адно вялікае пытанне. Калі Христос размаўляе з Нікадэмам, ён гаворыць, трэба вам нарадзіцца занава. Христос не гаворыць з ім, як з вялікім грэшнікам, як з чалавекам, который нарабіў страшныя грахі. Ён размаўляе з чалавекам, который веруючы, больш за тое, который нават ведае Святое Пісанне. І яму Христос кажа, трэба табе нарадзіцца занава. Нікадэм гэтага не разумее, гэтых вобразаў, которые ўжывае Христос. Падобна, калі наш Господь размаўляе з самаранкай, ён кажа, я дам табе жывую ваду, которая наталіць сэрца, душу твою, прагненні твае. І вось, хочацца сказаць, што нам проста вось такога рэлігійнага жыцця, гэтага мала. Насамрэч нам трэба жывая вада, нам трэба Святы Дух, нам трэба нешта жывое, кожнаму з нас нешта такое трэба. І вось гэта і асноўная мэта семінара. Падчас семінара будуць закранацца, сказаў бы так, фундаментальныя тэмы, простыя. Магчыма, не адзін з вас ужо гэтыя тэмы чуў, чыста як веды, можа нехта нават перажываў. Але мэта семінара гэта не перадаць веды. Мэта семінара – гэта абнаўленне, зрэшты, як і гучыць, абнаўленне ў Святым Духу. Гэта проба пазнаць і адкрыцца на Бога жывога. Напэўна, не трэба ўспрымаць семінар як нешта магічнае. Напэўна, не трэба чакаць нейкіх фокусаў падчас семінара. Гэта перш за ўсё праца. Праца, которая трывае каля 2 месяцаў. Гэта праца на кожны дзень, твоя асабістая праца, для тых, хто ўжо будзе ўдзельнічаць у семінары. Гэта разважанне Слова Божага кожны дзень. Гэта не фокусы. І такі семінар, я веру, што ён прыносіць свае плёны. Для некага гэта будзе час, магчыма, увогуле пазнання Бога ці першыню сутыкнення з Богам жывым. Для іншых гэта будзе семінар абнаўлення, калі мы разумеем, што наша вера ў нейкім тупіку, яна мёртвая, это проста нешта павярхоўнае, традыцыйнае, і мне трэба абнавіцца. То есть людзі па-рознаму могуць перажываць гэты семінар. Для мяне асабіста, чаму я гэтую практыку і раблю ўжо другі раз, таму што ён для мяне аказаўся ў свой час, для мяне асабіста, гэта такі семінар абнаўленнем. Здавалася, я заўсёды меў жывую веру і шукаў Бога жывога. Але калі я прайшоў такі семінар, маё жыццё радыкальна памянялася. Канешне, я не даю гарантыі, што з кожным так здарыцца. Это маса розных прычын, чаму у некага змены сур'ёзныя адбываюцца, у некага не, я не бяруся судзіць. Но ў маім жыцці так здарылася. Семінар памяняў мяне радыкальна. І
я спадзяюся і веру ў тое, што таксама магу такую дарогу прапанаваць розным людзям. Мы праводзілі ўжо эксперыментальна семінар з моладдзю. Я не ведаю, як это пойдзе і насколькі я магу судзіць, насколькі могуць судзіць маладыя людзі, которые ўдзельнічалі ў семінары. Усё-такі плёны былі. І часам вялікія, часам меншыя, але я думаю, што большасць людзей ўсё-такі не страчаны гэта быў час пройдзены семінар, і нават такія выразныя знакі Божай прысутнасці былі. Вось, таму это чарговы крок, ужо трошку смялейшы, калі я прапаную гэты семінар, другі раз, і ўжо для іншай катэгорыі людзей, для іншага ўзросту. Вось, на што нам трэба настроіцца для тых, хто хоча ўдзельнічаць у семінары. Калі я асабіста перажываў семінар, это былі 2 месяцы працы. Мы раз на тыдзень мелі катэхезы, такія сустрэчы тэматычныя, навукі. Пасля сустрэчы ў групках былі і штодзённыя разважанні Святога Пісання. Семінар быў для мяне вельмі актыўны. Асабіста я тады нават найгорш вучыўся з усіх маіх гадоў семінарыі, таму што ён шмат у мяне ўсё-такі часу забіраў і сілаў. І свае плёны гэта, канешне, дало. Вось, яшчэ што каштоўнае ў такім семінары, што, паўтаруся, што это не проста веды. І, магчыма, многія тэмы не новыя будуць, пачутыя, але паверце, што зусім усё інакш, калі ты асабіста пачынаеш капацца, даследаваць, разважаць Слова Божае. Гэта той момант, калі ты не пасіўна слухаеш, а калі ты актыўна з Духам Святым пачынаеш супрацоўнічаць. Вось нешта такое дае семінар. Гэта такія твае пошукі, на іх трэба пагадзіцца. Той, хто пасіўна проста глядзіць, што вы мне скажаце, то не варта ў семінар уваходзіць. І яшчэ такая думка. Напэўна, некаторыя з вас нешта падобнае перажывалі. Можа, альфу курс праходзілі людзі, можа, удзельнічалі ў школе евангелізацыі. Усе гэтыя тэмы ў свой час гучалі на першых узроўнях школы евангелізацыі. Толькі, напэўна, з той розніцы, што калі мы займаліся школай евангелізацыі, мы гэтыя тэмы падымалі чыста як навукі на працягу 3 дзён. А тут 2 месяцы, дзе ты з дня ў дзень сам капаешся ў гэтых тэмах. З Господам і сам. Я думаю, што вось гэтая праца, яна мае асаблівае значэнне. Нехта альфу перажываў, таксама часам альфу па-рознаму людзі перажываюць і часам даволі павярхоўна, у сэнсе, што праслухалі катэхезу, добры час быў. Тут націск на асабістую працу. Якія важныя элементы ў семінары? Якая структура семінара? Як я казаў, гэта кожны тыдзень катэхеза, то есть кожны тыдзень мае сваю тэму. І першая катэхеза гэта праз YouTube-канал, будзе там дадзеная ўдзельнікам семінару спасылка на дадзеную катэхезу на дадзены тыдзень. Яе трэба будзе праслухаць, это недзе там да гадзіны катэхеза плюс-мінус. Пасля разважанні будуць дадзеныя на дадзены тыдзень паводле катэхезы на дадзеную тэматыку, і паводле гэтых разважанняў кожны асабіста працуе. Разважанні будуць давацца праз тэлеграм-канал, таму ўсе ўдзельнікі будуць рэгістравацца ў тэлеграм-канале. І трэці элемент гэта групкі. Напэўна, не атрымаецца стварыць групкі каб фізічна людзі сустракаліся, так як я ў свой час перажываў семінар, і мы рабілі гэты эксперымент онлайн. І аказалася, што гэта цалкам магчыма. Канешне, для гэтага трэба трошку валодаць нейкімі мінімальнымі базавымі магчымасцямі хаця б таго самага тэлеграма, альбо многія сазваніваліся ў Google Meet, такой праграме. Таму той, хто будзе ўдзельнічаць у семінары, павінен быць да гэтага гатовы.
што мне трэба выдзеліць час, каб стэлефанавацца і размаўляць з людзьмі, вось, которые належаць там да канкрэтнай групкі. Удзельнікі будуць падзеленыя на гэтыя групкі. Вось, ну, это такі трэці элемент. То есть праслухаць навуку, кожны дзень працаваць над Словам Божым, гэта недзе каля паўгадзіны асабістай працы, і сустрэча ў групкі. І так будзе 2 месяцы. Яшчэ дадаткова будуць сведчанні, таксама будзе спасылка на YouTube-канал. Это розныя людзі, которые перажывалі такую асабістую сустрэчу з Духам Святым, яны сваім вопытам падзеляцца. Таксама, магчыма, удзельнікі семінару, которые ўжо перажылі гэты семінар, падзеляцца сваім вопытам. Ну і вось такая наша база выглядае. Семінар распачнецца 5 кастрычніка, гэтага года, бягучага. Гэта будзе нядзеля, і па нядзелям будзе раздавацца чарговая катэхеза. На заканчэнне семінару будзе супольны выезд для ўсіх удзельнікаў семінару, і ён адбудзецца з 28 па 30 лістапада у Воршы. Спадзяюся, нічога не памяняецца за гэты час, і это будзе напрыканцы семінару пасля 2 месяцаў такой працы. Для тых, хто хоча удзельнічаць у семінары, ці задаць нейкія там дадатковыя пытанні, даведацца нешта больш, будзе ў апісанні пад гэтым ролікам будзе рэгістрацыя праз Google форму. Таксама інфармацыя з'явіцца на, магчыма, ў Інстаграме і ў Тэлеграме. І, калі ласка, там, дзе будзе магчымасць, калі ласка, пішыце, цікаўцеся, записвайцеся. Групкі, канешне, людзі розныя будуць у групках. Калі раптам некаму з вас атрымаецца сабраць такую каманду, там блізкіх, знаёмых людзей, што вот разам захочуць у семінары ўдзельнічаць, то я толькі рады, у нас такія выпадкі былі. І у групкі больш-менш ад 6 до 8 до 10 чалавек будзе ўдзельнічаць, хаця бы для такога камфорту сазвону. Гэта асноўная інфармацыя, таму, калі ласка, ёсць час, на апошнюю хвіліну не адкладвайце. Напэўна, трэба будзе да канца верасня, недзе там мы скончым рэгістрацыю, для таго, каб мы змаглі арганізаваць групкі, каб паглядзець, колькі будзе жадаючых, колькі будзе ўдзельнікаў. Таму запрашаю, не адкладвайце, записвайцеся, і спадзяюся, што гэты час будзе для нас усіх благаслаўлёны. Пахвалёны Езус Христос.